Эпізод 10. Ясь засвечваецца. Каменны завулак адрозніваецца ад іншых вуліц і завулкаў Менска тым, што там не знойдзеш аніводнага камення. Калі бабам увосень патрэбна было чымсьці прыціснуць у бочцы агуркі ці капусту, яны ішлі далей, часам нават за горад. Дом, які Ясь пасля нарады з дзядзькам купіў для маці, быў даволі прыгожы. Ён складаўся з 3 пакоікаў і кухні. Будынак быў амаль новы. На падворку стаяла некалькі пабудоў і студня. Дамок быў размешчаны крыху далей ад вуліцы. Яго аддзяляў ад яе гародчык з кветкамі. Ззаду сад, з дзясятак маладых плодовых дрэваў. З-за іх віднеў шэры мур могілак. У месяцовыя ночы нябожчыкі сядалі там і пра штосьці шэптам раіліся. Так казалі жыхары завулка. Ясева маці, на імя якой ён набыў дамок, цалкам перарадзілася. Цяпер яна пазбавілася даўніх і такіх непрыемных матэрыяльных клопатаў. Стала гаспадыняй ва ўласным доме. Ясь купіў ёй карову, яна завяла курэй, адкормлівала 2 парсючкоў. Цэлымі днямі яна нястомна завіхалася дома і ў двары. І калі б не перажыванні за сына, які, яна так думала, заняты гандлёвымі аперацыямі, зусім не дбае пра сваё здароўе, усё наогул было б цудоўна. А вось Ясева сястра Гэля была вельмі незадаволеная зменай месца пражывання. Яна прызвычаілася жыць у прахладным двары каля шумнай вуліцы. Гэля была ўжо зграбнай, прыгожай дзяўчынай, жыццё захапляла яе. Яго падманлівы і мізэрны бляск. Ясь адчуў сябе ейным апекуном. Некалькі разоў ён даваў ёй грошы на адзенне і абутак, а неяк сказаў: «Калі табе штосьці спатрэбіцца, кажы мне, але памятай, што калі спаскудзішся з нейкім смаркачом, то я і яму, і табе зубы павыбіваю». Гэля крыўлялася ў адказ, часам паказвала язык. Але брата супакоіла, аднойчы сказаўшы: «Ты не думай, што я такая дурная, я ведаю, чаго хлопцам трэба. Я сабе такога знайду, што мне пантофлі цалаваць будзе. Каго выберу, за таго замуж і пайду». А вось з рэстаранам у дзядзькі Жардоня было горш. Ясь уваліў у яго 2/3 грошай, што атрымаў як долю з узятай скрыні. А прыбытку не было ніякага. Дзядзька заняўся павелічэннем памяшкання і ўсе грошы ўбухаў туды. Неяк хлопец сказаў Жардоню: «А дзядзька мяне хораша абуў. Мы павінны былі з гэтага залатыя горы мець, а тут і на хлеб не будзе». «Дай крыху часу», – тлумачыў дзядзька. «Убачыш, які будзе даход. Табе гарыць, грошы трэба. Скажы, атрымаеш колькі хочаш. Інтарэс твой, толькі я ім займаюся і жыву з гэтага. Не падабаецца табе, прадам. Яшчэ і прыбытак атрымаеш. Рабі, як хочаш». І дзядзька рабіў дзівосы. Прывёз музыкальную машынку, усталяваў лядоўню, купіў новы буфет, пашырыў кухню. І насамрэч рух у рэстаране ўздымаўся, але ўсе даходы ішлі толькі на ўдасканаліванне ўстановы. Ясь і далей жыў на Захарыўскай у доме нумар 157. Ён заставаўся там з многіх прычын. Перш за ўсё адчуваў, што аднойчы засыплецца, таму не хацеў падстаўляць сям'ю пад обшук і следства. Акрамя таго, пачаўшы жыць самастойна, ён вызваліўся з-пад маўклівага кантролю маці. Яму не трэба было хапацца за розныя хітрыкі, каб схаваць сваю сапраўдную прафесію. І суседам тут быў ягоны настаўнік і супольнік, Баран. Маці некалькі разоў намаўляла яго пераехаць да іх, але Ясь заўжды адмаўляўся, тлумачачы гэта тым, што мае супольны інтарэс з Жардонем, што вядзе гандаль з тэхнікам і таму Ясь павінен жыць поруч з імі. А кватэра яму нічога не каштуе, бо арэнда вяртаецца грашыма за шавецкую майстэрню. Істотны ўплыў на рашэнне Яся мела і тая акалічнасць, што поруч жыла Маруся Лобава. З таго часу, як каханка абачліва адмовілася ад галоўнай ролі ў іх рамане, Ясь пачаў усё больш яе цаніць. Ён быў з нею добры, ветлівы, умеў своечасова і далікатна прыйсці на матэрыяльную дапамогу.
Напрыклад, прапанаваў ёй рабіць дома сняданкі, абеды і вячэры. Такім чынам ён мог даваць грошы ганарлівай і самастойнай жанчыне. Зрэшты, Лобава насамрэч стала яму патрэбная. У параўнанні з яго выпадковымі каханкамі яна істотна выйгравала, бо заўжды была элегантная, дагледжаная і тэмпераментная. Ясевы грошы расталі, хоць і не змарнаваліся. Дні ішлі, і Ясь зноў веславаў па свеце блатных. Ужо фірмовым злодзеем. У яго толькі не было вызначанай спецыяльнасці. Адны лічылі яго скокерам, другія шніферам, трэція фармазонам. А ён быў патроху гэтым усім. Як напраўду ён плыў па хвалях жыцця і цікаўнымі вачыма разглядаў усё навокал, а свет і людзі вакол яго былі незвычайныя. У зладзейскае жыццё яго цянуў азарт. Баран, напрыклад, на работы цяпер не хадзіў, а Ясь усё туляўся па трушобах і малінах, пры кожным зручным выпадку беручы ўдзел у розных зладзейскіх імпрэзах. І працаваў смела, упэўнена, зухавата і з фантазіяй. Хай гэтыя словы не будуць апалогіяй зладзейства. Гэта не мая мэта. Тое, што існуюць людзі, якія вымушаныя красці ў іншых людзей, не найлепшым чынам характарызуе ўсё грамадства. Але ў гэтым пытанні я адчуваю абавязак казаць праўду, нягледзячы на тое, каму яна пашкодзіць. Злачынцам, падкрэслю, што я пішу і кажу толькі пра прафесійных злачынцаў, блатных, іншых прадстаўнікоў гэтай сферы дзейнасці безадносна іх здзяйсненняў я лічу фраерамі, мне ці грамадству. Прафесія злодзея асабліва цяжкая. Яна патрабуе сваіх адэптаў сапраўднай мужнасці, завостранага ўмення назіраць, хуткасці рашэнняў, вялікага прыроджанага розуму. Гэтых якасцей, якія ў нармальным жыцці ўласцівыя здольнаму кіраўніку, дэтэктыву, адміністратару, выдаходніку і нават пісьменніку, элементы фантазіі, талент назіральніка, ледзьве хопіць шараговаму прафесійнаму злодзею. Я ўпэўнены, што чалавецтва губляе вельмі шмат, спіхаючы найбольш смелых, здольных і цікавых сваіх прадстаўнікоў на узбольшча жыцця пад злачынны штандарт. З-пад гэтага штандару амаль ніхто не вяртаецца. Тыя, хто там апынуўся, з цягам часу пачынаюць пагарджаць светам фраераў, а шпагат, інтэлігент, ім агідны, як асоба баязлівая, слабахарактарная, з фальшывым сэрцам і фальшывым законам. Этыка шпагатаў ім не імпануе, бо чым спрытней шпагат ёй карыстаецца, тым больш яго шануюць іншыя шпагаты. У злодзеяў ёсць свая этыка, жалезная, яе нельга ні зламаць, ні сагнуць. І ёсць сваё слова гонару, слова злодзея. Яно непахіснае, парушэнні сурова караюцца, але яны вялікая рэдкасць. Каб пазбегнуць непаразумення, я дам азначэнне выразу злодзей так, як я яго разумею, і як карыстаецца ім свет прафесійных злачынцаў, а не свет шпагатаў, крыміналістаў і ўраераў наогул. Злодзей, то бок блатны, гэта чалец саюза прафесійных злачынцаў, які сам сябе лічыць блатным і якога прызнаюць сваім іншыя блатныя. Злодзей, які кінуў сваю працу, але падтрымлівае кантакты і ў разе патрэбы дапамагае былым калегам, як Стась Рамізнік, таксама блатны. Агент следчай паліцыі, які часам ведае работу лепш за злодзея, сабака і чужаніца. А я, не гледзячы на маё мінулае, якое магло б заімпанаваць многім прафесіяналам, не зважаючы на маю нязломную пазіцыю вязня шматлікіх турмаў за 14 гадоў адседак, цяпер, як пісьменнік, лічуся толькі шпагатам. Можа, мяне і шануюць і захапляюцца мной, але цяпер я чужы. Тут не дапамогуць ні сімпатыі, ні барацьба на іх баку. Яны змагаюцца за існаванне і слушна не даюць веры нікому, па-за колам сваіх правераных калег. Светам фраераў злодзеі пагарджаюць. Яны пераканаліся, што гэты свет фальшывы, палахлівы, падманлівы. Фраер ветлівы, бо так трэба. Але калі ён можа гэтую неабходнасць абмінуць, то ўчыніць такое паскудства, да якога не апусціцца аніводны злодзей. Яны адчуваюць нашы слабасці, подласці, нават глыбока схаваныя і невыяўленыя, і не маюць да нас павагі.
Магчыма, многіх чытачоў уразіць тое, што я пішу. Магчыма, некаторыя абразяцца. Але я нікому не раіў патрабаваць доказаў, бо яны страшныя. Я б паказаў, якой бруднай поскудзі ў хвіліну выпрабавання выяўляюцца прадстаўнікі нашага грамадства, узнятыя па-над супольнасцю. З радасцю, аднак, я вітаў праявы душы і характару ў кожным чалавеку, незалежна ад таго, быў гэта злодзей ці фраер. І перасцерагаю ад жадання прыпісаць тое, што я пішу як польскі пісьменнік, выключна польскаму грамадству. Злодзеі, якіх я апісваю, былі культурнай спадчынай усёй Еўропы, ейным прадуктам. Сярод іх былі людзі розных нацыянальнасцей. Зрэшты, у тыя часы, на якія прыпадае дзеянне гэтага раману, Польша яшчэ не вярнула сваю незалежнасць. Не існавала як дзяржава. У звычайным жыцці Ясь быў худзенькі, чулы, далікатны. Ён рабіў уражанне, асабліва калі добра апранаўся, распешчанага сынка з заможнай буржуазнай сям'і. Можа, таму злодзеі далі яму мянушку паніч. Там, дзе ён заўважаў дабраню, саліднасць, прыхільнасць, ён быў нашмат больш спагадлівы і мілы. Але як толькі сутыкаўся з брутальнасцю, подласцю, крывадушнасцю, замыкаўся ў сабе і чакаў нагоды выкінуць балесную штучку. Працуючы са злодзеямі, Ясь заўжды стараўся ўзяць на сябе больш рызыкоўную ці цяжэйшую ролю. Пасля работы ён ніколі не задаваўся з нагоды свайго ўчынку, не згадываў яго прынагодна. Пры падзеле здабычы ён быў бескарыслівы, але не пераносіў ніякага туману. Гэта прыніжала яго амбіцыі. Ясь краў, забаўляўся, жыў і піў са злодзеямі, як роўны ім, узростам, досведам і культурай розуму і духу. Ён любіў іх як калег і дапамагаў, дзе было трэба, як братам. Злодзеі адчувалі гэта тонкай інтуіцыяй звяроў на паляванні і цанілі. Паўсюль Яся віталі добразычліва. З ім ахвотна ішлі на работу. З ім з задавальненнем гулялі, раіліся па прафесійных пытаннях, у якіх ён не меў досведу, але намагаўся зразумець інтуіцыяй, а вырашыць смела і з выдумкай. На першы план ён ставіў не дакладныя разлікі шансаў і стэрэатыпнасць выканання старога майстра, а раптоўнасць. Ясь насіўся па горадзе са сваім блатнярствам, як шчанюк з анучай у зубах па падворку. Рабіў работы, але рабіў і псоты. У некаторыя справы вязаўся са спартовай цікаўнасці. Ігнат Кулікоўскі прапанаваў яму прадаць ваду пад выглядам спірту. Ясь пагадзіўся. У некалькі вялікіх бляшаных бітонаў налілі ваду. Пасля да дзірак у вечках дакладна падабралі бляшаныя трубачкі. У трубачкі залілі спірт. Бітоны былі 10-літровыя. А спірту ў трубачках было не больш за чвэрць літра. Ролі падзялілі наступным чынам. Ігнат чакаў з бітонам спірту ў браме або ў пад'ездзе, побач з нізкім рынкам, а Ясь шукаў пакупніка, таямнічым шэптам прапануючы адпаведным, на ягоную думку, фраерам спірцік. За адзін дзень яны прадалі такім чынам 70 літраў вады, сурова лекаючы аматараў алкаголю. Пасля з малыша пажартавала перакупшчыца, не выплаціла ў тэрмін грошы за тавар. А пазней пачала круціць: задорага, згубіла на продажы і гэтак далей. Малыш параіўся з Ясем, і яны вырашылі адпомсціць сквапнай бабе. Увечары хлопцы прыйшлі да канакрада Сыроня, у якога быў вялізны, што тое цяля сабака даберман. У ваеннай завірусе сабака згубіў свайго гаспадара, і Сыронь, які лепш разумеў жывёл, чым людзей, падабраў яго. Сыроню распавялі, у чым справа. Злодзеі любяць ладзіць жарты, псоты і выкідваць каленцы, быццам дзеці. Калега радасна пагадзіўся, і ўся тройка разам з сабакам надвячоркам выправілася ў кірунку кватэры перакупшчыцы. Там Сыронь пачаў пакаваць сабаку ў мех. Добра выхаваны флегматычны даберман верыў свайму гаспадару і не пратэставаў. Мех завязалі. Калегі дапамаглі Ясю закінуць яго за спіну, і хлопец зайшоў да скупшчыцы. «Вечар добры!» – павітаўся ён з парога.
Добры, а што за інтарэс? Хачу табе апыліць цяля з блату. А адкуль ты ведаеш, што я купляю? Скупшыца крыху недаверліва аглядзела Яся. Ну, ведаю, я турка аднагая, не хочаш купляць, то да пабачэння, а аднясу рудой цыпе. Далей жыві, але дурных пытанняў не мае. Скупшыца пацерла рукі, яна акурат мыла бялізну, падышла да меха і з цяжкасцю падняла яго. Колькі ты за цяля хочаш? Разам з мехам 400 рублёў. Гэта было менш за палову ад нармальнай цэны. Скупшыца ахвотна пагадзілася і па просьбе Ясі, які быццам бы кудысьці спяшаўся, выплаціла грошы. Хлопец развітаўся і выйшаў. Супольнікі прыляпіліся насамі да брудных шыпаў, назіраючы, што будзе далей. Задаволеная даходнай аперацыяй, скупшыца падышла да меха. Развязала яго і пачала даставаць цяля, проста вытрасваючы з месціва на падлогу. У мяху даберман быў засумаваў, то цяпер вылез, пазяхнуў і пацягнуўся. Пасля даволі зычліва скіраваўся да анямелай са страху жанчыны. Скупчыца закрычала і заскочыла на ложак, а з ложка праз камоду палезла на печ. За акном раздаўся выбух смеху. Перапалоханая і разлаваная скупчыца ледзь пазбылася дзіўнага госця, які паводзіўся ў ейнай кватэры надзвычай прыстойна, толькі з'еў згатаваную на заўтра курыцу, што ўжо парэзаная ляжала на кухоннай шафцы. Праз 15 хвілін калегі ішлі з Лагойскага тракту на Камароўку. Сырон паляпаў дабермана, які ўсё яшчэ аблізваўся пасля смачнай вячэры. Малыш атрымаў ад Ясі грошы. Хацеў узяць толькі долю, але хлопцу гэтая дробная сума была без патрэбы, а ў малыша справы ішлі кепска. Ясь радаваўся ўдаламу жарту і пакаранню, якое напаткала несумленную скупшыцу. Праз колькі дзён Казік Марэцкі распавёў Ясю, што, ідучы на скок, знайшоў ля Хрышчэнскай вуліцы у калідоры на першым паверсе прыбудоўку, якую аніяк нельга адкрыць адмычкамі, хоць замок і выглядае звычайным. «Можа, знутры зачынена на засаўку ці кручок?» – спытаў Ясь. «Але там не жыве ніхто, дакладна. Зрэшты, там і окнаў няма». Увечары яны пайшлі туды разам. Ясь спрабаваў адной адмычкай адкрыць замок. Рукой ён адчуваў зуб засаўкі, падымаў яго ўверх і бёў налева, але потым засаўка зрывалася і з трэскам досыць моцным у акустычным калідоры і пад'ездзе падала назад. Ясь некалькі разоў паўтарыў гэтую спробу і адмовіўся. А ні Ясь, ні Казік не разбіраліся ў слясарнай справе. Яны ўмелі толькі ўпраўляцца з усімі нумарамі адмычак і ведалі прынцыпы канструкцыі замкоў. Гэты выпадак быў для іх загадкавы. Яны сышлі з нічым. Над вячоркам я зайшоў у гатэль, дзе жыў Ажур, і падрабязна распавёў яму пра загадкавы выпадак. Ажур усміхнуўся. Ён адразу зразумеў, у чым загадка. «Дзверы на спружынным замку. Іх можна звычайным крючком адчыніць. Толькі трэба, як пойдзе ўгару, не адкідаваць засаўку, бо яе там няма, а пацягнуць дзверы на сябе». Увечары Ясь сам пайшоў на Хрышчэнскую. Засунуў кручок у шчыліну ад ключа і, не прытрымліваючы дзверы, калі адмычка падняла засаўку, пацягнуў на сябе. Дзверы адчыніліся. Ясь прычыніў іх за сабою і пасвяціў ліхтарыкам. Убачыў цёмнае памяшканне, а ў ім дзве вялізныя скрыні, збітыя з дошак. Яны былі моцныя і шчыльныя. Краі былі абабітыя жалезнымі ліштвамі. Ясь паспрабаваў іх падняць і ледзь здолеў ссунуць з месца. Тым самым вечарам Ясь распавёў Марэцкаму пра вынікі сваёй прагулкі. Калегі вырашылі забраць скрынкі. Напэўна ж, яны не пустыя. А там мог быць і вельмі дарагі тавар. Ясь прапанаваў барану паўдзельнічаць у рабоце. Майстар не надта ахвотна пагадзіўся. Работу ён лічыў няпэўнай, сляпой і занадта дробнай для прыкладзеных высілкаў. Назаўтра пад фасад дома на Хрышчэнскай пад'ехаў Стась рамізнік. У павозцы сядзеў баран. Казік Марэцкі і Ясь павінны былі падрыхтаваць усё да пагрузкі. Па баках цяжкіх скрынак яны зрабілі моцныя ручкі з вяровак.
Вечер был темный. Супольники поспешливо вынесли и погрузили скрынки. Стась поехал. Усе скіраваліся на маліну Казіка да Кацярыны ў былы схоў барана. Калі яны прыйшлі, Стась ужо чакаў іх. Ён крыху пашкодзіў воз цяжкім грузам. Учатырох яны ўнеслі скрынкі ў кватэру і пачалі распакоўку. Перад вачыма блатных з'явіліся бліскучыя сталёвыя колы, шасцярні, рычагі. Аглядаючы іх, злодзеі прыйшлі да высновы, што гэта нейкая складаная, дакладная машына, але што яна робіць, яны зразумець не маглі. Усе былі расчараваны і знявераныя такім вынікам. Праз 2 дні ў гарадской газеце з'явілася надрукаваная тлустым шрыфтам аб'ява. З-за вяртання ва ўказанае месца, дзе знаходзяцца часткі зніклай 19 верасня машыны для вытворчасці цыгаретных гільзаў, будзе выплачана сума у 200 000 Острублёў. Звяртацца па адрасе: вуліца Хрышчэнская, дом нумар 14, кватэра 2. З 10 до 2 гадзін па абедзе. Ясь параіўся з баранам. Ён хацеў вярнуць машыну і атрымаць узнагароду. План вяртання быў распрацаваны. Яны аднясуць часткі на вайсковыя могілкі і там схаваюць зацішным месцы. А з раніцы Ясь пойдзе на Хрышчэнскую і скажа, што выпадкова знайшоў іх там. Баран не раіў яму гэтага рабіць. Ніколі не вер фраеру, што сабака брэша, што фраер абяцае. Усё на адзін капыл выйдзе. Як не будзе з квасу піва, так з фраера чалавека слова не будзе. А я паспрабую. Яны нічога не дакажуць. Знайшоў і ўсё. А можа і выплацяць. Баран упэўнена сказаў: рабі як хочаш, толькі памятай, што фраер цябе, калі зможа, за твае ўласныя грошы ўдушыць. А што ўжо пра ягоныя грошы казаць? Мне з тых грошай доля не патрэбная. Нягледзячы на гэта, Ясь з Казікам Марэцкім па даховай вечаровай цемры папераносілі часткі машыны на вайсковыя могілкі. Там яны схавалі іх у загадзя нагледжаным месцы. Праца была доўгая і непрыемная. Яны вярталіся шмат разоў. А на наступны дзень о 10:00 Ясь пайшоў па згаданым адрасе. Папярэдне ён прывёў у парадак кватэру, каб магчымы вобшух не даў ніякіх вынікаў. Прыбраў адтуль усе каштоўныя рэчы, аддаўшы іх на захаванне Марусі Лобавай, якая здзівілася, але ні пра што хлопца не распытвала. Ясь пазваніў ва ўжо знаёмыя яму з работы дзверы кватэры нумар 2. Амаль насупраць вядомай прыбудоўкі. Адчынілі адразу ж. У паўцёмным пакоі Ясь разгледзеў фігуру старэйшага нізкага мужчыны ў акулярах. Вы да каго? Я па аб'яве ў газеце. Ага, прашу вас. Неўзабаве Ясь апыніўся ў пакоі, часткова падобным да канцылярыі, часткова да бібліятэкі. Сцены былі застаўлены шафамі з кнігамі, а на 2 вялікіх сталах ляжала мноства папераў, фармуляраў, эскізаў. Ясь коротка расказаў 2 прысутным у пакоі мужчынам, што выпадкова знайшоў на вайсковых могілках часткі невядомай яму машыны. Паколькі ён прачытаў у газеце аб'яву пра зніклую машыну для вырабу гільзаў, то вырашыў, што гэта акурат яна. Добра, сказаў другі маладзейшы мужчына. Грошы вы атрымаеце, калі мы засведчым, што гэта менавіта тая машына, якую ў нас скралі, і калі яна ў камплекце. Пасля гэтай размовы Ясь у таварыстве яшчэ 2 мужчын паехаў грузавым возам у бок вайсковых могілак. Ягамось, што адчыню яму дзверы, застаўся дома. Ясь паказаў на могілках месца, дзе напярэдадні увечары разам з Казікам яны схавалі часткі машыны. Усё загрузілі на воз і паехалі назад. Дарогай Яся пераконвалі, што зараз яму выплацяць грошы. Маўляў, усе вельмі ўсцешныя, што часткі знайшліся, бо без іх уся машына была б непрыдатная, а каштуе яна дзясяткі мільёнаў Острублёў. Ясю дзякавалі, цешачыся, што выпадак дазволіў яму зарабіць 200 000 рублёў. Ясь цалкам гэтаму верыў і збіраўся частку сваёй долі аддаць Казіку.
Воз спыніўся перад домам на Хрышчэнскай. Ясь у суправаджэнні спадарожнікаў зайшоў у кватэру. У пакоі цяпер сядзела трое. «Усё на месцы?» – спытаў гаспадар, які адчыніў Ясю дзверы. «Так». Ясь адразу адчуў, што трапіў у пастку. У дзвюх прысутных мужчынах ён адчуў гінтоў. Адзін з іх звярнуўся да Яся на «ты». «Дакументы пакажы». Ясь падаў яму дакументы. «Увесь кашалёк давай». Другі мужчына тым часам старанна агледзеў Яся. «Меў рацыю, баран», – падумаў Ясь. Страху ён не адчуваў, толькі злосць, што так па-дурному трапіўся. Ён стараўся прадбачыць пытанні, якія яму будуць задаваць, але абшукалі яго нядбайна, пратаколы не складалі. Спачатку яго мусілі дапытаць у раённым участку. У Яся забралі дакументы, грошы, гадзіннік і сцізорык. Пасля ў суправаджэнні 2 агентаў адвязлі фурманкай у першы участак на Даўгабродскай. Ясь ведаў рамізніка, які падтрымліваў сувязь з блатнымі. Рамізнік таксама яго пазнаў. Паніч падміргнуў яму і рухам галавы даў знак. «Папярэдзь хлопцаў». Праз гадзіну баран ужо ведаў, што паніча павязалі і што ён у першым участку. Пад вечар Ясю ў камеру перадалі пакунак з ежай. Яго даслала Маруся Лобава, якой баран сказаў, што хлопца арыштавалі. Ён ведаў, што яна Ясева каханка, пабойваўся, што ў яе ў кватэры могуць быць трэфныя рэчы. Марусю Ясев арышт не напужаў зусім. Яна толькі перагледзела рэчы, што ён пакінуў. Усё расклала асобна, што ў шафу, што ў камоду, і пачала гатаваць яму ежу. Назаўтра да яе прыбег збялелы ад страху за свой інтарэс жардонь. Ён соваў ёй у рукі грошы і казаў: «Ты ім займіся, я не магу, грошы ёсць, колькі хочаш. Возьмі адваката ці як там». «Нічога не трэба, я сама ўсё зраблю», – адказала яму Маруся. І праўда, яна зрабіла ўсё, што было можна. Нават трапіла да начальніка ўчастка, які дазволіў ёй убачыцца з Ясем. Сустрэча прайшла ў канцылярыі ў прысутнасці 2 чыноўнікаў, што сядзелі за сваімі сталамі, і аднаго паліцэйскага. Маруся горача абдымала Яся. Хлопец расказаў ёй прыдуманую гісторыю пра тое, як знайшоў на могілках часткі машыны і як яго з гэтай прычыны арыштавалі. Маруся сказала, што яго несумненна хутка вызваляць, што яна зробіць усё, што ён захоча, каб дапамагчы яму. Аднак дні ішлі, і Ясь зразумеў, што так хутка на свабоду ён не выйдзе. Штопраўда, праведзены нядбайна обшук вынікаў не даў, але следчае аддзяленне даслала ліст, што, маўляў, справа сур'ёзная, і пасля высвятлення дэталяў ва ўчастку Яся трэба накіраваць для далейшага следства на Серпухаўскую. Паніч адчуў, што можа надоўга завязнуць за кратамі. Справу могуць скіраваць у суд, які ўвесь гэты час гармідар можа адбыцца вельмі няхутка. Гэта ён добра ведаў. Гэта тыя цывілы і гінты ўсю справу завострылі, зрабіў ён выснову. Натуральна, супрацоўнікі следчага камітэта зацікаўлены не ў раскрыцці справы, а ў затрыманні злачынцы. Бо гэта колькасны вынік. Таму ўсе падазрэнні адразу ператвараюць у доказы, а з абвінавачанага робяць вінаватага. Гэта надзвычай проста, нават калі ў абарот трапляе зусім невінаваты чалавек. Хто з вас можа даць моцнае алібі на кожную гадзіну свайго дня? Хто можа даць жалезныя паказанні ў якой-колеч справе? Усё пад уладнай тэндэнцыі і добрай або злой волі пратакаліста. У дадзеным выпадку затрымаць злодзея было патрэбна, таму Ясеў лёс быў вырашаны, нягледзячы на тое, што істотных доказаў супраць яго не было. Паніч ведаў, што ў следчым аддзяленні яго маглі змусіць прызнаць сваю віну запалохваннем, абяцанкамі і нават біццём. Цяпер ён шкадаваў, што так па-дурному сам улез у камеру. Ён быў тут толькі некалькі дзён, а ўжо сумаваў па свабодзе. Ужо былі невыносныя і гэтыя
смярдзючая камера і цвёрдыя нары і раі паразітаў. А найгоршае было тое, што ён не мог па сваім жаданні выйсці з гэтай замкнутай прасторы, што толькі чужая воля магла адамкнуць гэтыя зачыненыя за ім дзверы. Ясь не спаў, сядзеў на падаконні і глядзеў у чорную глыбіню ночы за кратамі. Перарваўшы яго трывожны лёгкі сон, Яся зжэрлі клапы. За ім на брудных нарах спалі яшчэ трое вязняў. Селянін з сынам, якіх арыштавалі за адсутнасць дакументаў, якія сцвярджалі, што ў іх нёгул, ніякіх дакументаў няма, толькі метрыкі і тыя, каб не згубіць, яны трымаюць дома. І затрыманы для пратрэзвення п'яны каваль з прадмесця. Камера была для арыштаваных за дробныя правіны. Больш сур'ёзных злачынцаў або адразу адпраўлялі ў цэнтральную, або пільнавалі з асаблівай увагай. Усю ноч гарэла святло. Ля дзвярэй стаяў адмысловы участковы, дзяжурны таксама наглядаў за камерай. Час ад часу Ясь чуў ягоныя крокі. Тады ён клаўся на нары і прыкідаўся, што спіць. Гук выключальніка, і на некалькі секунд камеру залівала святло. Седзячы на падаконні, Ясь пачаў абмацваць край мура пад кратамі. Яшчэ ўдзень ён заўважыў там пралом у адной з цаглін. Рама была ўмацаваная ў мур на 8 асцюках, пракладзеных вапнай між цаглінамі. Знізу на 7 пальцаў краты не даходзілі да сцяны. Ясь з радасцю заўважыў, што адна цагліна рухаецца. Праз некалькі хвілін ён дастаў яе з мура і скінуў уніз. Але пралом быў занадта малы, каб нават прасунуць галаву. Расшырыць яго голымі рукамі хлопец не мог. Неўзабаве ён пачуў на калідоры крокі, лёг на нары і прыкінуўся, быццам спіць. Святло на некалькі імгненняў затапіла камеру і зноў згасла. Ясь басанож хадзіў па камеры. Ён пачаў адкручваць ручкі ў печы. У яго атрымалася дастаць з іх закрутку і засаўку. Яны былі масіўныя і досыць моцныя. Ён вярнуўся на падаконне і старанна працаваў, расшыраючы пралом у сцяне. Крохкія старыя цагліны паступова здаваліся. Вапна між імі лёгка асыпалася. Праз некалькі гадзін працы Ясь, змораны, спацелы, але зацяты ў сваёй працы, зрабіў такі пралом, у які ўжо праходзіла галава. З расповедаў калег ён ведаў, што калі пройдзе галава і адна рука, то пройдзе і ўвесь чалавек. Ён прыкруціў назад печныя дзверцы, адчысціў дзіру ў сцяне над кратамі ад дробных аскепкаў цэглы і вапны, лёг і стаў чакаць праходу дзяжурнага. Той з'явіўся не хутка. Свае абавязкі дзяжурны выконваў рэдка і неахвотна, з упэўненасцю, што ніхто не ўцячэ, бо не было яшчэ аніводнага выпадку. Урэшце Ясь пачуў шорганне крокаў у калідоры, шчоўк уключальніка. Цяпер святло згасла не так хутка, як папярэднім разам. Святло згасла. Крокі паволі аддаліліся. Ясь зняў пінжак, паклаў яго збоку на падаконне і, уціскаючы галаву і правае плячо ў пралом у сцяне, пачаў вылазіць з камеры. Адтуліна была замалая. Вострыя в месцах пралому краі цаглін дзерлі яму скуру. Кашулю ён падраў ушчэнт, але змог праціснуць верхнюю частку тулава і выцягнуць левую руку. Ён шкадаваў, што не зрабіў пралом большым. Яго становішча было вельмі незручным, ён застраў галавой уніз і не мог прасунуць сцёгнаў. Паспрабаваў таргануцца назад, але гэта было ўжо немагчыма. Ён шкадаваў, што не зняў штаны, гэта б крыху паменшыла аб'ём сцёгнаў. Ён намагаўся захаваць спакой. Павольнымі рухамі сцёгнаў ён стаў прасоўвацца далей праз пралом і адчуў, што вылезе, калі здыме штаны. З цяжкасцю ён расшпіліў іх рухам тулава і вызваліў сцёгны. І ён адразу ж пасунуўся ўніз, падаючы на рукі.
Ён падняўся з зямлі, зашпіліў штаны, узяў з падаконня пінжак і, апранаючы яго, паціху скіраваўся ад участка ў глыб падворка. Ён быў свабодны.